Добрый день! Летом, калі будешь адпачываць, возьми з сабой падарожжа кнігу. Яна дапаможа табе не толькі цікава, але і карысна правесці вольны час. Пачынаем знаёміцца. Афганская шкатулка Андрэя Федарэнка. Адзін з герояў аповесці калісьці пераправіў на тэрыторыю Беларусі афганскую шкатулку. Усе падзеі сканцэнтраваныя вакол яе пошуку. Самую адказную работу выконваюць падлеткі. Гэта аповесць, напісаная ў дэтэктыўна-прыгодніцкім жанры, зацікавіць аматараў прыгод. Прыгоды і фантастыка чакаюць вас у кнізе Алесі Якімовіча «Эльдарада просіць дапамогі». Сябры шасцікласнікі знаходзяць на беразе ракі бутэльку, а ў ёй запіску: «Людзі, дапамажыце нам, вас просяць жыхары Эльдарада». Ці змогуць дзеці застацца безуважнымі да чужой бяды? Падрабязнасці вы даведаецеся, прачытаўшы кнігу. Аматарам ваеннай тэматыкі прыйдзецца даспадобы аповесць Івана Сяркова «Мы з Санькам у тыле ворага». Яна раскажа вам, як жылося дзецям на акупіраванай тэрыторыі, чым яны займаліся і як імкнуліся ўнесці свой уклад у перамогу. Калі свет тваіх захапленняў жывая прырода, то паспрабуй пасябраваць з залацістым карасікам-бублікам з аповесці казкі Алеся Савіцкага. Кажуць, што рыбы нямыя, але і яны могуць расказаць шмат цікавых гісторый. Падарожжа ў мінулае можна здзейсніць разам з героямі аповесці Янкі Маўра «У краіне райскай птушкі». Ты пабываеш на Новай Гвінеі, на астравах Ціхага акіяна і даведаешся пра каланізатарства. Калі ты пасябруеш з кнігай, то табе адкрыецца чароўны свет фантазіі, у якой ты зможаш падарожнічаць разам са сваімі новымі сябрамі. Поўны спіс для пазакласнага чытання размешчаны ў апісанні пад відэа. Там жа ты знойдзеш і ссылкі на кнігі, якія можна пачытаць на сайтах. Памятай, што час, праведзены з добрай кнігай, ніколі не затрачаны дарэмна. Новых адкрыццяў табе!